Мне падаецца, што беларускія кнігі на беларускай мове ўсё ж такі чытаюцца людзьмі, якія проста не маюць доступ на сённяшні момант, нават калі не браць Расію, да магчымасці стварэння кіно. Калі б чалавек, прыхільнік беларускай літаратуры, які б яе ведаў і паважаў, меў уладу рэальную і меў доступ да грошай, на якія можна зняць хорошае кіно, то это кіно з'явілася б. Я заўсёды марыла і ўяўляла нават, як будуць выглядаць гэтыя фільмы на беларускім матэрыяле. І калі я думала пра гэта, мне заўсёды прыходзіў у думкі адзін творца, якога нядаўна не стала, это Кастусь Тарасаў. У яго кніжкі, яны па-першае, это ўжо амаль што гатовыя сцэнары. То есть там вот это відэашэраг, ён выбудоўваецца сам па сабе, вот калі іх чытаеш. Пасля там вельмі глыбокае такое такі вялікі гуманістычны пачатак, яны яшчэ і добрыя вельмі, захапляльныя і вельмі з такім сюжэтам распрацаваным. То есть я лічу, што вот так як Тарасаў у нас ніхто не пісаў. Але это чалавек, сціплы пры жыцці быў. То есть з яго кніжак можна было б і фільмы рабіць, і камп'ютарныя гульні рабіць, і пастаноўкі, і ўсё. Зноў-такі, калі гаварыць пра беларускую літаратуру ў больш шырокім сэнсе, то можна сказаць, што ўсе расійскія серыялы пішуцца сцэнары для іх у Мінску, альбо большасць расійскіх серыялаў, якія апанавалі ўсе каналы, зараз яны маюць сваімі каранямі Беларусь. І тады можна сказаць, што наадварот беларуская літаратура экранізуецца вельмі шмат і паспяхова. Вельмі цікава было б паглядзець на кіно, на беларускую тэматыку, знятую па-за дзяржавай, таму што ўсе творчы патэнцыял вельмі вялікі. Як я ўжо і казала, што ён выкарыстоўваецца суседняй Расіі на ўсю катушку і ў напісанні сцэнароў, і акторы беларускія заўсёды граюць ва ўсіх гэтых самых серыялах, не толькі серыялах, і інтэлектуальных фільмаў. І сестра моя ў Маскве працуе проста ў шоу-бізнесе, там юрыстам. Там у іх большасць людзей, она складае кантракты, там прапіска беларуская. То есть просто ідзе такое гастарбайтарства, беларускае ў Расіі. То есть все магчымасці для гэтага тут ёсць. Няма нейкай волі, але это этнапалітыка, што называецца. Тут яшчэ ёсць і палітыка, ёсць і эканоміка. Тое, што ўсё ж такі асноўныя капіталы яны ў Расіі, а Расія хоча бачыць Беларусь сваёй калоніяй. Зараз, 2000 года, з другой чеченскай вайны, як Пуцін прыйшоў да ўлады, у Расіі прыйшоў да ўлады, а мы побач знаходзімся, пачала працаваць эта машына прапаганды. Прычым праз 10 гадоў ужо вырасце пакаленне, якое будзе ўпэўнена, што, па-першае, вайну выйграла адна Расія, і мало того, що Росія, так яшчэ проста войска НКВД. То есть все фільмы пра СМЕРШ, пра дыверсантаў, іх жа ж маса, і это вялікі дзяржаўны заказ, які вельмі глядзіцца. Прычым палова дзеянняў гэтага фільму адбываецца на тэрыторыі Беларусі, пераважна заходняй. Беларусы там у асноўным здраднікі альбо напаўздраднікі, значит, альбо патэнцыйныя здраднікі. Не кажучы ўжо там пра літоўцаў, там ці палякаў, не дай Бог. Будзе мець плён, таму што зараз культ вайны ў нас паўсюль. Беларускі характар. Ёсць такі вядомы штамп пра талерантных беларусаў. Прычым талерантнасць тут ужываецца не ў такім значэнні, якраз такі ў значэнні цярплівасці. Таму што ёсць розніца, кажуць, што калі чалавек сеў на цвік і ён церпіць, это ёсць цярплівасць. А талерантнасць это ўсё ж такі павага да іншага ладу жыцця, да іншых культураў, да іншага спосабаў жыцця. Беларусы неталерантныя, яны вельмі кансерватыўныя, яны не паважаюць іншыя спосабы жыцця, іншы лад жыцця. Чалавек, які крыху не падобны да іншых, да большасці, у Беларусі будзе сябе адчуваць няўтульна.
В Беларуси провинция от столицы, оно, может быть, и не настолько сильно адрозніваецца, як, магчыма, у той же России ці у Европе, у сучаснай наогул няма такога супрацьпастаўлення, тому что люди у Германии там безліч маленькіх гарадкоў, і люди, якія там живуць, яны не пазначаны таким клеймом нейкай правінцыйнасці, тому что там абсолютно аднолькавы ўзровень жыцця і ў сталіцы, і ў невялікіх гарадах, і наадварот цэніцца больш, можа быць, блізкасць да прыроды. Ёсць знаёмыя шведы, якія маюць вельмі высокі статус, але яны жывуць у вёсцы 30 кіламетраў ад невялікага горада Упсала, то есть які сам по сабе не Стокгольм, у дамку, у якім печка паліцца, абсолютно традыцыйным, у іх ёсць дзеці, это не лічыцца сорамна, як у нас, калі чалавек застаўся там жыць у нейкім маленькім гарадку, то значыць жыццё яго не склалася, альбо ён не дацягвае, альбо ён мае правінцыйнае мышленне, альбо не мае магчымасці працаваць на нейкай працы. У нас ёсць такія стэрэатыпы, ёсць такое, я скажу, нават дыскрымінацыя паводле месца жыхарства, таму што да чалавека, які жыве не ў Мінску, ставяцца з пэўнай насцярогай, таму што, магчыма, гэты чалавек мае нейкія хібы, чаму ён там жыве ў правінцыі. Да? Жыццё ў правінцыі больш жорсткае, чым у гэтым. Там большая нейкая, я не ведаю, што, можа быць, абсурдна гучыць, это канкурэнцыя. Людзі сочаць адзін за аднаго, вельмі адсочваецца сацыяльны статус. Там чалавек больш навідавоку. Таму што тут ты выйшаў з дому у Мінску і прайшоў у цэнтр. Дома ты домахозяйка выйшла на плошчу, ты уже актывіст апозіцыі. Вярнуўся да хаты, у свой раён, ніхто не ведае, што ты актывіст апозіцыі. У правінцыі это немагчыма. Таму што беларусы, яны яшчэ недалёка адышлі ад сваіх гэтых сялянскіх каранёў, а вядома, што ў вёсцы людзі, якія займаліся творчасцю, яны заўсёды лічыліся, такімі дурачкамі мясцовымі, дурнямі. Там ходзіць, там на жалейцы грае ў галаве, клёпак не хапае. Таму у нас, мне здаецца, то есть мне не здаецца, я пераканалася ў гэтым на ўласным вопыце, што павагі да інтэлектуальнай працы у нас няма. І тое, што чалавек можа атрымліваць нейкія вялікія грошы, напрыклад, за працу сваёй фантазіі, свайго ўяўлення, это просто лічыцца абсурдам. То есть праца у нас все ж таки знаходзіцца, по-моему, дагэтуль яшчэ на ўзроўні, колькі ты зрабіў. Сотак адпахаў. У Беларусі яшчэ нават і сталіца гэтая культурная не з'явілася. Так што, думаю, тут будзе расці, наадварот, зараз разрыў паміж правінцыяй і Мінскам. То есть Мінск будзе набіраць абароты як сталіца, будзе рабіцца гэтай культурнай сталіцай. А правінцыя будзе больш такім месцам, дзе жыць все ж таки сорамна становіцца. Калі паглядзець, якім быў Мінск. Напрыклад, я зараз прачытала эту кніжку «След матылька» пра Освальда ў Мінску, Александра Лукашука. Кніжка вельмі класная, таму што яна расказвае, што такое быў Мінск на пачатку 60-х гадоў. Зенон Пазняк, ідэолог беларускага нацыяналізму, ён заўсёды казаў, што Мінск засялялі расійскімі вайскоўцамі, што не было ў Мінску беларусаў. Я заўсёды думала, што это фігура речі. Аказалася, сапраўды, калі чытаеш гэтую кніжку, то ты пачынаеш разумець, што ў цэнтры там не жыў ні адзін чалавек ні беларускага паходжання, ні з беларускім прозвішчам, і проста горад цалкам не беларускі. Пачатак 60-х гадоў, прынамсі яго цэнтр. Тое самае 70-е гады, бацька мой вучыўся тут у аспірантуры. Было там некалькі нацыяналістаў, як это самае, на іх глядзелі як на экзотаў. Это не быў беларускі горад. Зараз вельмі лёгка можна зайсці ў кнігарню, як я, напрыклад, учора зайшла ў акадэмічную кнігу, там стаялі маладыя людзі, дзяўчынка і хлопец, якія цалкам гарадскога паходжання, бачна, што
яны гаварылі па-беларуску, прасілі кнігі па-беларуску. Ну, нават калі я вучылася в універсітэце, это з 85 по 90 год, там былі зноў-такі такія нацыянальна арыентаваныя людзі, но іх было мала. Зараз у Мінску часта можна пачуць беларускую мову, і яна ўжо не з'яўляецца маркерам нейкай адсталасці альбо вясковасці. Хутчэй наадварот таго, што чалавек належыць да культурнай эліты. Людзі зараз атрымліваюць лепшую адукацыю. Я вельмі зайздрошчу людзям, якія зараз маюць магчымасць вучыцца. Яны маюць магчымасць вучыцца і ў Еўропе, яны ведаюць розныя мовы, маюць магчымасць перакладаць з гэтай мовы. І ў той жа час любяць Мінск, моладзь не з'язджае з Мінска, нават калі параўнаць яго з Вільняй, напрыклад. Тут вельмі шмат маладых людзей. Наша эпоха, у якой людзі перастаюць чытаць кнігі, больш займае відэа, усе этой візуальнасці, яна прыходзіць на змену уяўленням, калі чалавек чытаў, уяўляў свае гэтыя нейкія вобразы, пасля нават не хацеў глядзець, допустим, фільм паводле любімай кніжкі. То зараз людзі, калі... Вельмі часта я бачыла такое, калі чалавек бачыць нейкую кніжку, і ён проста кажа: «О, так это ж кніжка по такому фільму». Відэо ўжо стварыла канкурэнцыю кіно, таму што людзі ад тэлевізараў адмаўляюцца, называюць іх зомба-скрынямі і выкідаюць на сметніцы. І глядзяць кіно ў інтэрнэце. Ну і глядзяць яны там не толькі кіно, яны глядзяць там і відэаролікі, і ўсё больш становіцца такіх кватэр, дзе проста адсутнічае тэлевізар і прысутнічае кампутар. Гэта якраз такі не заўсёды людзі, якія звязаны, это не сістэмныя адміністратары дома. Это людзі, якія не маюць адукацыі, звязаны з кампутарам. То есть сапраўды людзі зараз пачынаюць спажываць відэо праз інтэрнэт. Ім зручней, потому что там реклама не такая настойлівая, як па тэлевізары. Яны маюць магчымасць самі сабе пад настрой што-небудзь выбраць, а не глядзець, напрыклад, кінафільм «Леснік», які цэлы тыдзень ідзе па НТВ, і больш нічога няма. Інтэрнэт ужо спрычыняецца да новых творчасці відэа, таму што людзі самі здымаюць штосьці дома, робяць і нейкія такія ігравыя ролікі, і самі нешта выстаўляюць. І яшчэ гэта такая вот прастора, якая не вывучана. Фактычна яшчэ патрабуе свайго даследчыка. Яна абсалютна невядомая, нясе ў сабе... Ну, яна вядомая, конечно, але яна мае ў сабе столькі патэнцыялу, які яшчэ не вывучаны, які будзе вывучацца яшчэ вельмі доўга, калі не будзе канца свету. І беларускі і рускамоўны кантэкст, яны могуць зблізіцца, таму што ўжо ж даўно вядома, што аднаму культурнаму чалавеку значна лягчэй зразумець іншага культурнага чалавека, чым наадварот. Чалавек, які знаходіцца на розных узроўнях, ім значна цяжэй паразумецца. Калі будуць з'яўляцца класныя кніжкі па-беларуску, яны, безумоўна, будуць цікавымі для людзей, якія належаць да вот этого рускамоўнага кантэксту. Зноў-такі, калі гаварыць пра рускамоўны кантэкст, то есть, вельмі часта можна падумаць, што это нейкія злыя, нехарошыя людзі, ворагі беларушчыны, як пісаў Купала, якія не хочуць, просто вот з такой вот, таму што ім это не падабаецца, таму што беларуская мова дрэнная. У нас ёсць вельмі шмат людзей, якія проста не разумеюць беларускую мову. Я, напрыклад, прайшла праз гэта таксама. Я ў дзяцінстве я не ведала беларускую мову. Я жыла ў Беларусі, але нават не ведала, што яна ёсць. І калі вот стаў, 3 клас мой падыходзіць, а это быў 78 год, мне мой сябра ў двары сказаў: а ты знаешь, что будешь учить беларускі язык? Я сказала: какой такой беларускі язык? Такого языка нет. Але не то, что на мне не падабалася эта мова беларуская. Я просто не ведала. І зараз маса таких людей ёсць. Это может быть гучыць абсурдам, но беларуская мова, она сапраўды не настолькі падобная на рускую, як прынята думаць. Таму трэба просто, каб людзі цікавіліся адно адным. У беларускім грамадстве все ж таки ёсць такая, як сказаць, статуснасць, нестатуснасць. То есть то, што чым
добра цікавіцца, чым недобра цікавіцца. Напрыклад, тая ж Ніно Катамадзе, да? Вельмі папулярная грузінская спявачка, зараз просто звязда. Яна ж спявае па-грузінску, і тым не менш яе прымаюць паўсюль, яна вельмі папулярная, і ў Беларусі мае шмат прыхільнікаў. Яе залы напоўненыя, яна не ідзе на паваду, яна вельмі сама чалавек такі цікавы, яна нясе эту грузінскую традыцыйную музыку паўсюль. І яе прымаюць, тому што яна шчырая і нясе. І мае талент вялікі. Няма ў нас нікога нароўні Ніно Катамадзе. Таму што там яшчэ чалавека душа нармальная, акрамя голаса. Ну, не нармальная, а шчырая. І розум. У нас, можа быць, і ёсць недзе людзі хорошыя, але яны... Не ведаю, я жыла ў 90-е гады ў інтэрнаце філармоніі. Я паглядзела, то есть 5 паверхаў. Жахлівейшы інтэрнат. В кожным пакоі па 2 чалавекі. Людзі ад прыроды адораныя вельмі моцна. І галасы там у людзей былі, ну, можа, не горш, чым Ніно Катамадзе. Але ў галавах, ну, нічога. То есть чалавек, вот, напрыклад, балет Рагнеда. То есть людзі прымаюць удзел у тым балеце. Я паспрабавала пагаварыць пра Рагнеду, ніхто не ведае, хто гэта. То есть, ну, такія рамеснікі. Чалавек там, спевак, я не помню, вядомы, дарэчы, ён спяваў пра Янку Купалу, якую здымалі кліп у Вязанцы. Это радзіма Янкі Купалы. То есть, прыйшоўшы са здымак кліпа, он кричал на целый коридор: «Ой, мы в какой-то деревне сегодня были, не помню, в какой кліп записывали». Ну, то есть чалавек, ну, абсалютна, ён ад гэтага да гэтага, ну, адыгрывае і не думае. Не ведаю, хто тут вінаваты. Мне нішто не падабаецца зараз, што. Мне Камоцкая падабалася ў свой час. Разумееш, вот Кася Камоцкая, она была класная, то есть была ў свой час. Вот. Но она и зараз, конечно, есть. Вот Кася Камоцкая наш и по адукации философ. И спевала добра, и мыслила правильно. Ну, застаецца чакаць, калі з'явіцца яшчэ нехта вот такого ўзроўню, як Кася Камоцкая. Потому что есть 2 варианта. Альбо человек кепска спявае, альбо человек спявае добра, як Елфімов, напрыклад. Але ў галаве там такія нейкія, я не ведаю нават што. Як я прачытала на адным з форумаў у інтэрнэце, прычым прачытала это яшчэ ў 2001 годзе. Дзяўчынка піша, што смешна глядзець, калі 45-гадовыя мужыкі скачуць па сцэне. Ну, все ж таки хацелось бы, ну, час ідзе, мяняюцца нейкія пакаленні. Відаць, ужо гэтае пакаленне, як некалі пісаў Ярослав Івашкевіч, польскі пісьменнік, што кожнае пакаленне прыходзіць у гэты свет, каб адчыніць нейкую брамку. А пасля пачынае выконваць проста заданні. Ну, НРМ свой час, ну, адчыніла вот эту брамку, но час ідзе, і ўсё ж такі трэба, каб з'яўляліся, ну, трэба, каб яны з'яўляліся, каму трэба, не ведаю каму. Ну, але ж, ну, іншыя асобы мусяць быць. Час ідзе. Ну, пры слове гендер зараз шмат хто хіхікае, проста як падлеткі пры слове секс, калі чуюць яго. Ну, мала хто это ведае, але чамусьці лічыцца, што это сорамна і што это не для нас. Вот. И вельмі часто это блытаецца з фемінізмом. То есть, калі гаварыць пра дэмакратыю, пра правы чалавека, то гендер напрамую звязаны з правамі і чалавека, і з дэмакратыяй, таму што якраз такі гендерныя даследаванні, яны тычацца дыскрымінацыі, у тым ліку вывучае дыскрымінацыю паводле прыналежнасці да таго ці іншага пола, не абавязкова да жаночага, дарэчы кажучы. Просто шмат што людзі не ведаюць, што такое гендер. Слово само гучыць неяк незвыкла, можна сказаць, і непрыемна. І таму, на самай справе, гендер – это тое, пра што мы кожны дзень думаем міжволі. Кожны чалавек. І кожны дзень гаворым. Ён актуальны для Беларусі не менш, чым для ўсіх астатніх краінаў. Гендер займаецца дыскрымінацыяй паводле пола. И тому все эти 3 понятки, то есть демократия, правы человека и гендер, они связаны. То есть, ну, як скажем, нема демократии без гендеру.
Я думаю, што найбольшы грэх ўсё ж такі гардыня. Я шмат гэтага не разумела, таму што ў савецкія часы там гордасць, там, ну, яшчэ што-небудзь. Але зараз, чым больш я жыву, я разумею ўсё ж такі, што гардыня яна ёсць найвялікшы грэх і не сама па сабе, таму што ўсе астатнія грахі ад яе, і тая ж неўдзячнасць ад гардыні, і баязлівасць ад гардыні. То есть это маці ўсіх грахоў. Чалавек настолькі сябе любіць, што ён сябе хоча захаваць, і ён баіцца. Альбо баязлівасць чаго зноў-такі? То есть чалавек можа баяцца апазорыцца. Это явно ад гардыні. А ад чаго? Баязлівасць. Чалавек баіцца, напрыклад, выйсці на сцэну, выступіць перад людзьмі. Чаму ён баіцца? Людзі, якія сядзяць в зале, яны яму нічога не зробяць. Ён баіцца выглядаць смешным, напрыклад. Ці баіцца выглядаць недарэчным, непрыгожым. А гэта ад гардыні, таму што ён не хоча выглядаць такім смешным альбо недарэчным, ён не хоча не памыліцца. Любы грэх ідзе ад гардыні. Любы. Як для творцы, і не толькі як для творцы, для мяне ў жыцці здаецца галоўным супакой. Але это супакой як мэта, таму што да яго трэба яшчэ ісці. Это гармонія ў душы, гармонія з навакольным асяроддзем, гэта супакой і вакол цябе у прасторы. Это так, тое, да чаго трэба імкнуцца. Гэта ідэал такі творцы для мяне. То есть у супрацьвагу мітуслівасці, нейкай нервовасці, трывожнасці. Мне здаецца, што супакой – гэта ідэал творцы.